Сёння ў Гомелі прайшло ўзнагароджанне пераможцаў абласнога конкурсу «Выратавальнік года». Дыпломы атрымалі жыхары рэгіёна, якія праявілі мужнасць падчас пажараў ці ўнеслі значны ўклад у работу па прапагандзе бяспекі жыццядзейнасці. Дыпломы ўручылі па некалькіх намінацыях. Сярод пераможцаў – старшыні наглядальных камісій, якія актыўна займаліся стварэннем бяспечных умоў пражывання. Побач з імі – прадстаўнікі ўстаноў адукацыі, турызму і журналісты. За асабісты ўклад у паханду бяспекі жыццядзейнасці. І, бадай, самая гераічная намінацыя за выратаванне людзей. Усяго ў мінулым годзе на Гомельшчыне зарэгістравана 12 выпадкаў, калі дапамогу пры надзвычайных сітуацыях аказвалі непасрэдныя відавочцы пажараў. 5 з іх сёння атрымалі ўзнагароды з рук старшыні аблвыканкама Геннадзя Салаўя. Пасля заканчэння цырымоніі яны скажуць, што такое прызнанне вельмі прыемнае, але самі сябе яны героямі не лічаць. Страшно не было, просто проезжал мимо, увидел горящий дом. Оттуда выбиралась женщина, сказала, что ее муж не может выбраться, потому что у нее сломана ключица. Я залез в окно и вытянул мужчину. За 2020 год таких случаев было у нас 12, значит, моментов. Хочется отметить, что это все граждане, которые бросились в огонь для того, чтобы спасти людей, даже их незнакомых.